Частка 31. Вербніца і благавешчанне ў гэтым годзе прыпалі на адзін дзень. На свята павінен быў прыехаць з Малевіч отец Мадэст з д'якам Цішкевічам, бо ў гэты дзень цельшынцы па старому звычаю зносілі свае грахі папу, пасля чаго ўжо рабіліся як бы святыя. Праўда, у Цельшыне было многа такіх палешукоў, як, напрыклад, дзед Мікіта, да якіх святасць не падыходзіла ніякім чынам. І замест таго, каб здаць старыя грахі, яны не толькі не здавалі іх, а набіраліся яшчэ новых. Звычайна отец Мадэст прыязджаў напярэдадні пад вечар. Так і сёння прыехаў ён досыць рана, калі яшчэ сонца не паспела схавацца за дубам, што стаяў збоку раз'езда. Чакаўшы з паўгадзіны, з каплічкі, што стаяла ў зараслі панурых і цёмных могілак, панёсся глухі звон. Як бы гэта званілі ў які-небудзь шчарбаты чыгун. Тым не меней, звон гэты, такі рэзкі і такі незвычайны для Цельшына, рабіў моцнае ўражанне. І кожны, хто чуў яго тут, так ці іначай аказваўся на гэты звон. «А што гэта?» — пытаўся хто-небудзь з цельшынцаў. «Звоняць ці што?» «А, мабыць, звоняць». І пасля гэтага вяліся тыя ці іншыя разважанні. Ужо, мабыць, піп прыехаў, штось забомкалі. Спавядаць ім сямем? А, мабыць, што так. Але палешукі не вельмі кідаліся да царквы, бо яны народ балы і дасціпны, таму палявалі. Паляванне ўсміхалася панадна, у другога было асочана месца, дзе яшчэ шчупакі не скончылі не раставаць. І цельшынскі звон, як відаць, добра ведаў звычаі сваіх парафінян, бо не спяшаўся канчаць скліканне. Толькі праз гадзіну, калі ўжо на цвінтарыку збіралася досыць многа палешукоў і паляшучак, а з дворыха Мікалкі кругая паказваўся отец Мадэст, які ішоў роўна, і дзяк Цішкевіч, у якім было ўсё-такі меней благадаці з прычыны таго, што ён крыху заграбаў нагамі, ужо тады звон пачынаў залівацца ямчэй, прыхватваючы для гэтага сваіх меншых, тонкагалосых братоў. Каплічка адмыкалася. Каля дзвярэй звычайна стаяла колькі маладзіц з дзецьмі на руках. Яны не смелі самі ўвайсці ў капліцу, бо былі яшчэ нячыстыя. Маладзіцы мелі розныя тэрміны. Каму трэба было ўводзіцца каля сёмухі, каму каля Пятра, каму на каляды, а хто яшчэ і зусім не вытрымаў свой тэрмін. Але ў Цельшыне гэта не мела значэння. Отец Мадэст стаўляў цэлы шэраг маладзіц у капліцы па абодва бакі дзвярэй, браў свой трэбнік і чытаў малітвы, а дзяк Цішкевіч спяваў, крыху пагойдваючыся на нагах. Але гэта не шкодзіла яму назіраць і за благачыннем у капліцы, бо маладзіцы былі здарэнні часамі штурхаліся або выпіраліся наперад. «Еліцы во Христе», — спяваў Цішкевіч, і тут ён заўважаў, што якая-небудзь маладзіца парушала парадак. Тады ён спыняў спяванне і навучальна казаў маладзіцы: «Не прыся ты, а стой спакойна», і спяваў далей: «Крысціцеся». І тут ізноў рабілася што-небудзь не так, як трэба ў царкве. Ці чуеце вы, ці не, што я вам кажу? Ужо досыць строга пытаў маладзіц Цішкевіч і ссоўваў бровы, направіўшы парад. Ён прадоўжваў спяваць: «Во Хрыста аблікоцеся». Пабачыўшы новы непарадак, Цішкевіч рашуча спыняў спевы і ўжо сярдзіта казаў: «Цьфу, што гэта за праціўная баба? Ці ты ёй кажы, ці ты ёй не кажы, хоць кол на галаве чашы». І не спускаючы з маладзіц свайго грознага погляду, яшчэ колькі хвілін Цішкевіч канчаў песню. Алілуя. Отец Мадэст нічым тут не выказваў свайго «я» і даваў Цішкевічу поўную магчымасць навучаць паству, бо яны жылі вельмі згодна. І гэта была
не навіна і не першыня, калі яны дома у Малевічах ішлі поруч, падтрымліваючы адзін ад другога, бо вельмі часта хварэлі на няўстойку ног. Ідучы дружнаю параю, часамі прыпыняліся на вуліцы і рабілі кароткую параду, куды зайсці. Яны падымалі галовы, пакладаючыся ўжо тут на свае вочы. І калі перад вачамі стаяла школа, яны накіроўваліся туды. Узышоўшы на ганак школы, зноў прыпыняліся. І тут часамі бывала між імі невялікая спрэчка, бо як праўдзівыя хрысціяне яны ўступалі першае месца адзін ад другому. А з тае прычыны, што перад Богам усе роўныя, яны ўваходзілі разам, адначасна. Айцец Мадэст садзіўся першы на крэсла і казаў Цішкевічу: «Садзіся, дзяча, школа царкоўная і крэсла царкоўнае». Тут ён вымаў за пазухі, сам цягнуў і дзяку даваў пацягнуць. Настаўніца не ведала, як трымаць сябе з гасцямі, але госці былі непатрабоўныя, частаваліся сваёю гарэлкаю і закусвалі сваімі языкамі. Яны трохі спачывалі, спявалі «Хрыстос уваскрос» і спакойна выходзілі. Увёўшы маладзіц і крыху панасіўшы іх дзяцей, айцец Мадэст прыступаў да споведзі. Палешукі, збыўшы гэты клопат, зараз жа выходзілі з капліцы і ішлі дамоў. Назаўтра, зранку, таксама ішла споведзь, а потым ужо служылася абедніцтва, набажэнства, спецыяльна створанае для палешукоў, бо звычайна іх доўга ў царкве не затрымлівалі. Невялічкая каплічка, якая магла ўмясціць якую-небудзь шостую частку цельшынцаў, была напалавіну пустая, і толькі тады, калі пачыналася прычашчэнне, у ёй рабілася цесна, бо кожнаму хацелася хутчэй узяць прычасце. І тут ужо без канфліктаў ніколі не абыходзілася. «Што ты мне на ногі ўзлез?» — злосна глядзеў Трахім Буч на Рыгора Качана. «Прэцца бы тая свіння!» — усё яшчэ ў злосці казаў Буч. Качан пазіраў на Буча, як бы разважаючы, што адказаць яму на гэта. Ён успамінаў, што яны ідуць да прычасця і што не павінна мець гневу ў сваім сэрцы, і з дакорам ківаючы галавою казаў, а ў голасе яго чулася скруха: «Саладушнік ты, шоп ты захлынуўся, ідзеш да святога прычасця, а лаешся, як сабака, як бы ты не ў царкве, а ў карчме ў Абрама». Напамін аб хрысціянскай пакорлівасці, зроблена Качаном, меў значэнне і сілу, бо Буч нічога не адказваў і глядзеў перад сабою. А там, каля бацюшкі з чашаю, таксама мітусіўся народ. «Чаго ты пхаешся?» — аглядаецца на суседа Паляшук. «А ты сам куды прэсся?» — адказвае сусед, памянушцы Швайка, і займае першае месца, а другі сусед, злосны, становіцца за ім, бо сварыцца ўжо няма калі, і Швайка стаіць з разяўленым ротам. Айцец Мадэст лыжачкаю бярэ з чашы. «Прычашчаецца раб Божы, імя?» «Хабрусь», — адказвае Швайка. Узгневаны ім сусед дадае: «Ды яшчэ Швайка». Швайка зачыняе рот, адварочваецца да суседа: «Ды яшчэ таўтаносы». Потым ён зноў разяўляе рот, павярнуўшыся да чашы. Айцу Мадэсту таксама не церпіцца хоць у справы сваіх парафінян, ён і не мяшаецца. Але калі заўважае, што то выкідае ўсё гэта на вока. Дзед Мікіта толькі што вярнуўся з рыбы. Відаць, ён спяшаўся, каб не апазніцца на прычасце, бо моцна засопся і яшчэ ў капліцы зрабіў колькі шпаркіх крокаў, якімі ён ішоў з балота. Ён адапхнуў колькі кабет і стаў наўперадзе. І вось, калі дайшла да яго чарга, айцец Мадэст зірнуў на ногі дзеда Мікіты, заўважыў, што яны па самы пояс былі мокрыя, а лапці плюхцелі. «Ты чаму гэта мокры прыйшоў сюды?» — спытаў яго отец Мадэст. «Замаўчы». «Замачыўся, то і мокры», — адказаў дзед Мікіта, крыху адвярнуўшыся ад бацюшкі лысую маршчыністую галаву.
Дзе ж ты гэта замачыўся? На балоце, дзе ж? А чаму ж ты на абедніцы не быў? Дзед Мікіта маўчыць. Я табе прычасце не дам. Накінуўся на яго бацюшка. Не мог ты паўгадзіны ў царкве пабыць, памаліцца. Дык ты скарэй на балота, да чарцей пабег, а цяпер аблюманы і абрынданы прычашчацца прыпёр. Не буду прычашчаць, прамовіў айцец Мадэст і павярнуўся з чашай у бок. Го, сказаў дзед Мікіта, не будзе прычашчаць. То і не трэба, настрашыш ты мяне. Дзед Мікіта, ні на кога не пазіраючы, ідзе вон з капліцы. Айцец Мадэст колькі хвілін стаіць з чашаю і глядзіць услед дзеду. Ён яшчэ думае, што дзед вернецца і папросіцца ў яго. Але дзед Мікіта той самы дзед, што жарнавікамі танцаваў. Падыходзіць ужо да дзвярэй. Гэй, як цябе там? Вярніся, чуеш? Гукае айцец Мадэст. Дзед спыняецца, паварочвае галаву да бацюшкі і кажа: не хачу. Вярніся ты, крычыць айцец Мадэст, табе ўжо і слова нельга сказаць. Мікіта адпускаецца і, хлюпаючы лапцямі, зноў ідзе да амвона. Айцец Мадэст прычашчае яго. Дзед бярэ кусочак прасфары, кладзе ў рот і хоча ісці. Ці злавіў ужо хоць рыбы? Пытае айцец Мадэст. Дзед зусім адпускаецца, глытае прасфару і адказвае ўжо лагодна. Дзе там у чорта няма? Працягвае ён апошняе слова, махае рукой і выходзіць. Святая служба канчаецца. Цішкевіч бубніць апошнія малітвы, а айцец Мадэст кідае рызы. Малітвы скончаны, кніга загорнута. Айцец Мадэст падыходзіць да Цішкевіча, яны перакідваюцца колькімі словамі і выходзяць. На цвінтарыку духавенства прыпыняецца знаёміцца з цельшынскім настаўнікам. А вашы вучні добра чытаюць? Учора даў газету вашаму вучню, Рылку, такі маленькі, а як разбірае, права слова, гаворыць айцец Мадэст. Цішкевіч панура слухае, потым падымае вочы на бацюшку. Бацька, ці ты яго хвалі, ці не хвалі, а на чай нас усё роўна не пакліча. Цёмны тут у вас народ, гаворыць на развітанне айцец Мадэст і паволі з Цішкевічам ідзе да Міхалкі Кугая.